Беларусь працягвае нагнятаць эскалацыю міграцыйнага крызісу на заходняй мяжы. І сёння гэта галоўная тэма інфармацыйных выданняў Белсату. Мяне завуць Александр Пуціла. Добры дзень. Расійская вайсковая прысутнасць у Беларусі ўзмацняецца. Бамбавальнікі Расіі цяпер будуць рэгулярна патруляваць дзяржаўную мяжу ў паветранай прасторы нашай краіны. Акрамя таго, Беларусь нарошчвае сілы супраць паветранай абароны ля памежжа, а таксама працягвае сцягваць мігрантаў і мабілізаваць іх на абардаж памежнай агароджы аўтаматнымі стрэламі ў паветра. Уначы дзве групы мігрантаў праламалі агароджу на мяжы і ўварваліся на польскую тэрыторыю. Усіх затрымалі. За дапамогу нелегальным мінанні мяжы арыштавалі тры асобы. За спрыянне нелегальнай міграцыі ў Польшчы ім пагражае да 8 гадоў пазбаўлення волі. Міністэрства абароны Польшчы апублікавала новае відэа з мяжы, на якім чуваць стрэлы. Ведамства сцвярджае, што страляюць у паветра і запалохваюць мігрантаў беларускія вайскоўцы. Тым часам новая група мігрантаў зноў збіраецца ў Менску ля гандлёвага цэнтру галерэя. Яны маюць намер ехаць да польскай мяжы. Польскі ўрад папярэдзіў Менск пра магчымасць цалкам закрыць рух праз беларуска-польскую мяжу. Гэта азначае і спыненне грузаперавозаў, якія ажыццяўляюцца праз Беларусь. Светлана Ціханаўская заклікала Берлін не асцярожнічаць. Лідар беларускай апазіцыі знаходзіцца з трохдзённым візітам у Нямеччыне. Яна выступіла з прамовай перад актывістамі ля Бранденбургскай брамы. У сваёй прамове Светлана Ціханаўская спынілася на заяве аб злачынствах супраць чалавечнасці, учыненых Лукашэнкам, якую падалі ў федэральную пракуратуру ФРГ. Я вельмі ганаруся тымі, хто працуе з адвакатамі ў справе злачынства ў рэжыму тут у Нямеччыне. Я чула, што падалі заяву. Таксама я ведаю, што Нямеччына асцярожнічае марудзіць. І падчас гэтага візіту я буду размаўляць з міністрам юстыцыі ды з прадстаўнікамі ўраду аб гэтым пытанні. Гэта чацвёртая паездка Ціханаўскай ў Берлін. Гэтым разам на запрашэнне фонду імя федэральнага канцлера Гельмута Шміта. Сёння Светлана Ціханаўская прачытае даклад і возьме ўдзел у дыскусіі ў фондзе Шміта. Заўтра сустрэнецца з прэзідэнтам ФРГ Франкам Вальтэрам Штайнмаерам. Таксама запланаваная сустрэча з дэпутатамі Бундэстагу і беларускаю дыяспараю. Больш за 500 дзяцей пацярпелі ад сексуальнага гвалту. За 9 месяцаў сёлета зарэгістравалі 540 злачынстваў супраць сексуальнай недатыкальнасці малых. Гэта амаль удвая болей, чым раней. Усяго з пачатку года ў Беларусі выявілі больш за 4000 злачынстваў сексуальнага характару супраць дзяцей. Атрымаўшы першы парнаграфічны матэрыял, уводзіць дзіця ў залежнасць і патрабуе працягу. Калі гэта ўжо робіцца здабыткам супрацоўнікаў органаў унутраных справаў, мы маем вялікую колькасць ахвяраў. На думку міліцыянта, патрэбныя дадатковыя захады прафілактыкі, асабліва з улікам развіцця сацыяльных сетак. 5 гадоў калоніі ва ўмовах агульнага рэжыму такі прысуд вынесла для палітвязня Мікалая Дзядка суддзя Анастасія Папко. Блогера і актывіста анархічнага руху Мікалая Дзядка суд прызнаў вінаватым паводле трох крымінальных артыкулаў. Мікалай не прызнаў віны ні па адным артыкуле. Ужо год ён застаецца за кратамі. Пры затрыманні яго моцна збілі, а пазней катавалі, патрабуючы выдаць паролі і адміністратараў тэлеграм-каналаў. На судзе ў сваім апошнім слове Мікалай Дзядок сказаў, што тэрор не здольны спыніць прагрэс і што, цытата, «мы ўсё роўна пераможам». Кітайскую вакцыну, як рапартавалі чыноўнікі, меліся адправіць у Беларусь яшчэ ўчора, але не выслалі дагэтуль. Планавалі даць 2 мільёны 600 дозаў вакцыны, а вышлюць толькі 1,5 мільёна. З іх 1 мільён за грошы, а 500 тысячаў атрымаем ад кітайскага боку задарма. Акурат цяпер у Пекіне ідзе загрузка чарговай партыі прышчэпкі ВРЦЛ. Апроч вакцыны, кітайскі бок безвыплатна перадасць нам 500 тысяч шпрыцаў. Плануецца, што ўвесь груз паступіць у рэгіёны і сталіцу пасля таго, як прэпарат пройдзе кантроль якасці, а шпрыцы – рэгістрацыю цэнтру экспертыз і выпрабаванню ў ахове здароўя. Гэта чацвёртая пастаўка кітайскай вакцыны ў Беларусь. Апошнім часам у нашай краіне не хапала прэпарату ВРЦЛ. Ім прышчаплялі перадусім цяжарных жанчын. Незвычайная выратавальная аперацыя. Працаўнікі МНС дапамаглі вызваліць дзіця, якое захрасла ў пластыковым сядзенні для гаршочка. Двухгадовы хлапчук, гуляючыся, засунуў галаву ў адтуліну пластыкавага сядзення для гаршочка і захрас. Мама паспрабавала яго вызваліць, але беспаспяхова. Хлапчук капрызіў, бо хамут замінаў. Ратавальнікі пры дапамозе механічных кусачак вызвалілі дзіця. Мы працягваем сачыць за навінамі сярады 10 лістапада. Чарговае інфармацыйнае выданне традыцыйна а 17 гадзіне.